Тэатр з адэскім тэмпераментам. Творчая майстэрня «Ланжерон» прэзентавала ў Мінску трагікамедыю. «Моня» — гэта пастаноўка па аповесці Ефраіма Севелы, рэжысёра, сцэнарыста ды пісьменніка з Бабруйска. В любых ситуациях, которые происходят вокруг нас, социальных, политических, мировых, все равно нужно оставаться человеком. Моня Цацкіс – цырульнік з невялікага літоўскага мястэчка. Вайна выдае персанажу аўтамат, ды загадвае абараняць сцяг дывізіі. Што гэта такое, герою адказаць цяжка. Цацкіс, расскажите мне и своим товарищам, что такое красное знамя. Разрешите отвечать на идише? Нет, Цацкис! Мы с вами не в Литве, а в России. Здесь протекает не ваша река Неманос, а Волга-матюшка река. Ну, Цацкис, так что такое знамя? А вось цану жывога чалавека Моня разумее выразна. І яна не апісана ў воінскім статуце. Цягам монаспектакля акцёр Віталій Бондараў расказвае гісторыі розных людзей, з якімі сутыкнуўся яго персанаж, і робіць гэта з бліскучым яўрэйскім каларытам. Мое поколение родом из Советского Союза, и мы жили в большой коммунальной квартире, в которой жили замечательные большие еврейские семьи. И мы все были дружны, мы все ходили друг к другу в гости, жили, существовали вот в этом одном мире. Тэатр «Ланжерон» родом з украінскага Харкова. У Беларусі артысты таксама ўжо выступалі, але ў Мінску упершыню. Нам кажется интересным привозить другие театры, другую культуру, делать такой творческий обмен, знакомить нашу публику с традициями в разных странах мира, чем живут эти театры, что актуально. Наступным разам трагікамедыю «Моня» можна будзе ўбачыць 2 лістапада, а 3-го тэатр «Ланжерон» пакажа мінчанам яшчэ адну пастаноўку – «Ліст Богу».